Шановне господарство, сёння у меня тема датычная маёй любимой канспіралогіі, а менавіта пра падзеі, которые адбыліся у сталіцы Украіны Кіеве, звязаныя са звяржэннем Януковіча. Дык вось моя версія такая: Януковіча скінула Москва, паводле дагаворняка з Абамай. Быў дагаворнячок скінуць Януковіча, карацей. І сёння ў мяне няма сумневу, што звяржэнне Януковіча ў лютым 2014 інспіравала Москва па дамоўленасці з Абамай. І засталіся толькі некаторыя сумненні адносна таго, ці быў Абама завербаваны падчас ягонага наведвання Расіі, Украіны і Азербайджана ў 2005 годзе. Калі яшчэ Абама быў тады сенатарам і ўдзельнічаў у праграмах разбраення, якія атрымалі назву праграма Нанна Лугара, паводле прозвішчаў распрацоўшчыкаў гэтай праграмы. Не вербаваць амерыканскага сенатара рускія не маглі, проста не маглі паводле вызначэння. Дзеля таго і былі створаныя рускія спецслужбы. Такого проста не магло быць ніколі. Іначай бы кіраўніцтва краіны выклікала бы шэфа спецслужбаў і запытала: паслухай, тут два сенатара амерыканскіх ездзіць, і ты што, іх не вербаваў нават? Уявіць такое немагчыма. Вербовачныя падыходы такім чынам былі абавязкова. А як на іх рэагаваў Абама, нам невядома. Паводле маёй версіі, Абама заключыў з рускімі спецслужбамі кансенсуальную дамову пра супрацоўніцтва. Хто не ведае, што такое кансенсуальная дамова, паглядзіце ў слоўніках. Але ўсё магло быць і значна больш прагматычна. Па патрабаванню рускіх Амерыка ўклала ў разбраенне Расіі. Рускія казалі, што іх няма грошай на гэта, на разбраенне. Паводле праграмы Нанна Лугара Злучаныя Штаты ўклалі $8 мільярдаў у гэтую праграму разбраення. Канешне, рускія грошы скралі. 97% гэтых грошай рускія скралі. Это зразумела. А вось ці прыліпла нешта да рук Абамы, гэта застаецца яшчэ пакуль не высветленым. Па маёй версіі так, верагоднасць таго, што нешта прыліпла да рук і патрапіла ў кішэні Абамы, вельмі высокая. Такім чынам быў і дагаворняк наконт Януковіча. Прыкладна, ён так і адбываўся пры маўклівым пагадненні, а некаторыя дэталі абмяркоўваліся на дыпламатычным узроўні. А потым Москва падманула Абаму, акупаваўшы ў 2014 Крым і Донбас. Дакладней, Москва падманула Абаму адразу ў 2014 годзе, калі звяргалі Януковіча. Бо Абама думаў, што адхіленнем Януковіча ў Кіеве справа і скончыцца. А ў Пуціна былі іншыя планы. І акупацыя Крыма была для Абамы шокам. Таму ён і загадаў Турчынову не абараняць Крым. Ён думаў, што зараз дамовіцца ўжо з Пуціным наконт гэтага. А Пуцін, мусіць, нават проста не браў трубку тэлефонную, калі Абама тэлефанаваў. Бо это самае, Пуцін жа казаў, гэта не мы, правильно? Не мы Крым акупавалі, а это как нейкія людзі, нам невядомыя, яны купілі ўсё ў ваенторгі. Вось такі быў адказ Москвы Абаме. Такім чынам Москва паставіла глупага негра, як яны лічылі, карыснага ідыёта на месца яго вартае.
Ну, яны бачылі, што яго все водзяць за нос, як і ўнутры Злучаных Штатаў, так і асабліва ў Кітаі, ў Еўропе, на Блізкім Усходзе, паўсюль. Вось і все. Ну, а чаму б рускім не павадзіць за нос Абаму? Ну, справа святая. За русский мир, за святую Россию, так бы мовіць. Калі перарабіць вядомыя словы рэвалюцыйнай песні. Ну, у мяне і раней не было шмат сумненняў на гэты конт, што быў дагаварняк Абамы і Пуціна наконт звяржэння Януковіча. Але цяпер гэта зрабілася ўжо абсалютна відавочным. І тое, што віцэ-прэзідэнтам Абама абраў падкупленага рускімі Байдена і всю эту семейку пусціў, так сказаць, да сябе у блізкі круг, таксама ж не выпадкова. І калі Байдена зрабілі пры дапамозе фальсіфікацыі прэзідэнтам, калі Байден стаў прэзідэнтам Злучаных Штатаў, а потым зрабілі прэзідэнтам Украіны Зеленскага, калі прэзідэнтам стаў Зеленскі, то ўжо пытанне нападу на Украіну было вызначана Пуціним канчаткова. І апошнія сумненні, значыць, зніклі пасля пазорнага, ганебнага вывада войскаў Злучаных Штатаў з Афганістана. Ну і Пуціну засталося толькі прыбраць Лукашэнку і акупаваць Беларусь, паставіўшы там бабарыку абсалютна прарасійскага банкіра Лубянкі, банкіра Газпрома. Але не атрымалася. І прыйшлося адкласці вайну в Украіне на цэлы год, пакуль Лукашенко не стабілізуе сітуацыю ў Беларусі. Ну, але гэта ўжо іншая гісторыя. Ну, а вы што думаеце на гэты конт?